объявление. Ребята, всем привет, с вами YouTube канал «Точка невозврата», Чудинович Юра. Всех приглашаю в Варшаву на конференцию 5-ю. Регистрации не надо, ничего не надо, ребята. Приезжайте, поговорим, побеседуем. Будем решать вопросы, ребята, как жить дальше. Спасибо, ребята, что смотрите мой канал. До встречи на 5-й конференции в Варшаве. З 1 траўня цырку адбудзецца закрытая паці. З жывёл будуць прысутнічаць маўпы, пеўні і дрэсіраваныя сабакі. На фуршэце будзе напой пад назвай «Слёзы ябацік» з аліўкамі ўнутры. Я бы запрасіла вас усіх на гэтае мерапрыемства, але ж мяне саму туды не запрасілі, як і маіх сяброў са спісу экстрэмістаў. Пагэтаму робім стаўкі ў каментарах. Дарагія мае беларусы і беларускі свету, 1 і 2 траўня мы зноў пабачымся ў Варшаве на ўжо 5-й канферэнцыі беларусаў і беларусак свету. Гэта імпрэза пляцоўка для абмеркавання ключавых пытанняў, з якімі сутыкаецца наша дыяспара. Падтрымка беларусаў за мяжой, захаванне культурнай ідэнтычнасці, развіццё адукацыйных і грамадскіх ініцыятываў, а таксама, канешне, каардынацыя сумесных намаганняў у інтарэсах дэмакратычнай будучыні Беларусі. Сёлета канферэнцыя будзе крыху іншай, менш фармальнай, менш сухой і значна больш жывой, цікавай. Голас кожнай супольнасці важны. І ваш досвед, ваши ідэі і ўдзел дапамогуць сувязі паміж беларусамі па ўсім свеце. А таксама дапамогуць выпрацаваць агульныя падыходы да дальнейшай супрацы. Я ўжо з нецярпеннем чакаю гэтых дзён, каб абняцца, пачуць вас, знайсці вырашэнне праблемаў і проста пабыць разам. До сустрэчы. Встретиться проблема трудная, вечерка вертится, голова мудрая. Летишь, Светлана, вдаль за 27 морей. Нелегко продвигать белорусов ей. А Беларусь любить задача сложная, бо ситуация там сильно безнадежная. Летит Светлана снов за 27 морей. Нелегко объединать Беларусь.